Кандрат Крапіва. Байка сваяўство. Для сябра ці для сваяка і на вярбе растуць часамі бэры. І па вядру казёл дае бывае малака, хто гэтаму не даў бы веры. Дык факты тут яго пераканаюць скора. Нядаўна неяк, учора ці заўчора я чуў, свіня казла хваліла. Уславіла падрад разоў са 100, хваліла, ды не ў гэтым сіла, а справа ў тым, за што. Яна цялят сабрала чараду і пачала. Вы знаете, пытается, козла, такую бороду с развилинами рог. Ах, что за працаўнік! Ах, что за молодец! Ох, ох, рох, працуе не тое, что за вала, за 3. Спытайцеся сабе ў авец, ці верыце яшчэ вы, милые мае? Ён нават малако дае. Цяляты тут свиню адказ. А не дуры ты, тетя нас! Козлово молоко сама ешь на здоровье, а нам ляпей коровье. А што ён працоўнік? І гэтакі такі. Дык ясна тут, як двойчы 2. Вы з ім, здаецца ж, сваякі. Жывёлы з аднаго хлява.